Сёння трагічны дзень у беларускай гісторыі. 29 чэрвеня 1940 года адбылася адна з найбуйнейшых дэпартацыяў жыхароў заходняй Беларусі. Толькі цягам гэтага дня ў Сібір вывезлі 22 879 чалавек. Ачысціць гэтыя землі ад непажаданых, так бы мовіць, элементаў, якія маглі ў перспектыве з пункту погляду савецкіх уладаў пасля выступаць супраць кіраўніцтва гэтага новага. Людзей везлі сем'ямі, потому што возілі не проста таго чалавека, напрыклад, лесніка ці асадніка, які падазраваўся, напрыклад, у антысавецчыне перспектыўнай, але вывозілі ўсю яго сям'ю. Чэрвеньская дэпартацыя трэцяя ў шэрагу масавых высяленняў з тэрыторыяў, нядаўна далучаных да СССР. У стэпы пад Паўладарам, Сяміпалацінскам ды Омскам выслалі не толькі недобранадзейных жыхароў заходняй Беларусі, але і тысячы бежанцаў з цэнтральнай і заходняй Польшчы, якія ўцяклі ў Савецкі Саюз ад немцаў. Шмат хто з дэпартаваных загінуў. Вершы паэтаў, расстраляных у 30-е гады, загучалі ізноў пад электронную музыку. Альбом пад назвай 1937 запісала трыа Байсан, Бубен, Нарушевіч. Музычную імправізацыю на вершы беларускіх творцаў, якія былі расстраляныя ў 1937 годзе або трапілі пад махавік сталінскіх рэпрэсіяў, стварылі паэт Алесь Плотка, электронік Улад Бубен і гітарыст, лідар гурта князь Мышкін Леонід Нарушевіч. Кожны з маленства злучаны выракам, а потым крывёю аплочвае чыншы. Альбом 1937 яны запісалі ў студыі дзяржаўнага радыё і прэзентавалі ў эфіры Першага каналу. Пад авангардную музыку загучалі творы Алеся Дудара, Владзіміра Дубоўкі, Юлія Таўбіна, Тодара Кляшторнага, Яўгеній Флямбаум і Міхася Чарота. Вярнуць у сучасны кантэкст паэзію 30-х вырашыў Алесь Плотка, які абраў улюбёныя вершы. Мне гарадскому найбольш адгукаліся вершы, тым ліку там Дудара, напрыклад, і Таўбіна, якія былі на свой час, асабліва апошні, фенаменальна гарадскімі. Гэта немагчыма сабе ўявіць, што ў той час такой сельскай тэматыкі у літаратуры той жа Таўбін такі малады, але настолькі адчуваў і думаў горадам. Летась вялікі праект «Нерастраляная паэзія» зладзілі Сергей Будкін і партал Тузін ФМ. Песні на творы рэпрэсаваных аўтараў заспявалі вядомыя беларускія музыкі, а літаратуразнаўцы выступілі з публічнымі лекцыямі. Дарэчы, неўзабаве праект Сергея Будкіна атрымае працяг. Рыхтуецца новы цыкл лекцыяў, кніга з літаратуразнаўчымі тэкстамі, абранымі вершамі і архіўнымі фота, а таксама спектакль паводле аднаго з твораў міжваеннага часу. Гэта, напэўна, агульная справа для ўсіх беларусаў. Цікавіцца, натхняцца і прасоўваць вось тую паэзію тых творцаў, якім не далі дарасказаць і дапісаць. Вельмі радасна, што гэта мае працяг у далейшых праектаў, да якіх ужо мы не маем ніякага дачынення, у тым ліку ў праекце «Байсан». Альбом 1937 «Трыа Бубен, Нарушевіч, Байсан» можна паслухаць у сеціве на сервісе SoundCloud. Асобная кампазіцыя музыкі выканаюць ужо заўтра на канцэрце ў Ракаве. Александра Дорская, Белсад. Незвычайная выстава адкрылася ў гарадзенскай арт-галерэі ў майстра. Усе яе наведнікі пагружаюцца ў гіпнатычны транс. Гэты стан арганізатары спрабуюць выкарыстаць, каб паказаць гіпнатызм працаў фотамастачкі Наталлі Саламы. Состояние очень глубоко умиротворенное, не хочется себя оттуда вытаскивать. Но вообще мне очень понравилась эта концепция. Я думаю, что это было бы интересно больше разных произведений искусства в таком состоянии наблюдать. Наталля Салама робіць свае здымкі ў адмысловай тэхніцы, мультыэкспазіцыі, калі адзін кадр здымаецца некалькі разоў. Для меня было важно в этой выставке передать тонкую связь между человеком, природой и Вселенной. Я фотографирую вначале человека, и потом на этот же кадр, фотографирую еще раз. Например, фотографирую одуванчик второй раз. Наталья Салама, она работает в таком определенном гипнотическом стиле. В гипнотическом состоянии есть определенные феномены. То есть диссоциация, такое ощущение раздвоенности, определенное искажение, галлюцинации. То есть, очень множество интересных феноменов. И она в своем творчестве это делает. На задуму арганізатараў выставы глядач у стане гіпнатычнага трансу успрымае фотаздымкі наўпрост праз пачуцці без лагічных фільтраў. Для бяспекі наведнікаў на выставе прысутнічае лекар-псіхатэрапеўт. Нигде в мире, не только в Беларуси, но и в мире такого рода выставок не было.
чтобы людей брали, гипнотизировали, и они в этом состоянии, находясь, шли и смотрели работы. Поэтому можно сказать, что Гродно в этом отношении является первопроходцем. Стан трансу широка ўжываецца ў псіхатэрапіі ды медытацыі для развязання розных праблемаў, ад неўрозаў да самаматывацыі. Арганізатары мяркуюць, што новы спосаб прымянення гіпнозу пашырыць межы ўспрымання мастацтва. Ірына Дарафейчук, навіны культуры.